Перад імі моляцца аб вылячэнні ад хвароб, дараванні дзяцей, а таксама ў складаных сямейных абставінах. Ужо больш за 2000 гадоў рэліквія з'яўляецца для вернікаў сведчаннем Божай міласці. Не какому-то предмету воздаем хвалу и честь, мы воздаем хвалу и честь самой Пресвятой Богородице. И поклоняясь частичке пояса Божией Матери, мы обращаем наш молитвенный взор к Пречистой Божией Матери. Просим ее о мире, просим ее о благополучии, просим о том, чтобы была любовь между нами, чтобы в наших сердцах была искренность, вера, надежда и любовь. В своем доме, на работе, в обществе. И чтобы в этом обществе как раз и был мир. Хочу пожелать вам всем добра, благополучия и покрова Пресвятой Богородицы. Спешите прийти и поклониться этой величайшей святыне. Святыня па благаславенні мітрапаліта Веньяміна прывезена з Казанскага кафедральнага сабора Санкт-Петербурга і будзе знаходзіцца на беларускай зямлі да 11 красавіка. Плануецца наведванне ўсіх епархіяльных цэнтраў. У Гомелі каўчэг будзе знаходзіцца ўсяго 2 дні, з 2 па 4 красавіка ў Свята-Петрапаўлаўскім кафедральным саборы.